Легенда про птушку. Авторская программа Анастасии Аудевич. Хвала Христу! Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі YouTube канала Радіо Марія. З вами Легенда про птушку і я, Анастасія Аудевич. У мене, напевно, ще пунцові такі рожові щочки, бо я тільки з вулиці, з мороза. Ось, і буду розповідати вам про досить ярку, екзотичну птушку, бо сьогодні розмова пойде про папугая. Папугай, конечно, ён не з'яўляецца таким люстрам, вось прамой такой птушкай біблійнай, як, напрыклад, там пелікан ці голубь, але яго вобраз вельмі шырока знайшоў такое люстраванне ў сярэднявечнай культуры і сэнсаваўся ў тыя часы вельмі глыбока з духоўнай чысцінёй. Увогуле, у хрысціянскай традыцыі папугай сімвалізуе першае – гэта Деву Марыю, яе цноты, яе чысціню і гэтак далей. Адкуль жа пайшло такое? З таго, што папугаю прывозілі з далёкіх цёплых краёў. І, канешне, вось свет, які такі напоўнены цяплом, кветкамі, прыгожымі птушкамі, людзям нагадваў сапраўды рай. І вось гэтыя птушкі, якія прыехалі з гэтага раю ўжо ў Еўропу, канешне же, яны сэнсаваліся з райскімі птушкамі. Ну, а хто ў нас валадарыць раем? Канешне, панна Марыя, все прыгожыя, кветкі, птушкі, плады, усё прызначалася непасрэдна панне Марыі. Па-другое, з таго, што папугай можа гаварыць па-чалавечы, ну, ў двухкоссі, папугай успрымалі як такога пасрэдніка паміж светам, вось духоўным гэтым мірам і нашым чалавечым. Ну і па-трэцяе, гэтая птушка увасабляе Божую ласку, бо сапраўды яна вельмі прыгожая, яна яркая, каляровая і яшчэ размаўляе па-чалавечу. Ну, канешне, Божая ласка вось надзеленая гэтая птушка. Асабліва гэты вось трэці пункцік ён карыстаўся мастакамі. І сапраўды вельмі шырока папугаі ілюстраваліся ў тыя часы ў сярэднявечча. А чаму я кажу ўсё сярэднявечча да сярэднявечча, бо прыкладна ў 14-15 стагоддзі гэтых птушак і пачалі актыўна прывозіць у Еўропу з трапічных стран. І, канешне же, адкуль мы маем гэту назву папугай? Ёсць такое меркаванне, што калі вось гандляры арабы прывозілі гэтых птушак, то на арабскай мове гэтае слово гучала як, ну, не папугай, а нібыта бабугай. І далей яно трансфармавалася, ператваралася і ўжо так крыху стала папугаем вось у Еўропе і пайшло далей па ўсіх краінах свету. Але ёсць і больш цікавая гісторыя. І, дарэчы, яна датычыцца легенды пра птушку. Каму не цікавая тэорыя эвалюцыі, а больш падабаецца Адам і тое, што ён даваў назвы ўсім жывёлам, птушкам ды раслінам, то гэта, канешне, гісторыя для вас. Вось, і што такого цікавага? Вось прывезлі гэтую прыгожую каляровую птушку, а назву яна не мае, бо Адам яе ніяк не назваў. Дзіва дзіўнае, але птушкі вельмі прыгожыя, яны былі не танныя, дарагія. І адну з такіх птушак падарылі папе рымскаму. Ён падзівіўся, ну, прыгажосць-то велізарная, прыгожая, але як зваць? І так і сяк прыглядаліся, і што ж вырашылі? Так і вырашылі назваць птушка папы. Таму мы і маем папа галло, папугай, як далей было крыху перайначана. Але гэта такая другая тэорыя, больш легендарная, што менавіта папугай – гэта птушка папы, папу галла.
І як бы гэта не складана і не дзіўна казалася, але сапраўды прыблізна з 14 стагоддзя, ўжо больш за 5 стагоддзяў у Ватыкане існуюць вось такія, нават можна казаць, сем'і папугаяў, якія жывуць на тэрыторыі вось самого Ватыкана. І гэта з нагоды папы рымскага. Дарэчы, папугаі жывуць і зараз там, і ў асноўным гэта ажырэлавыя папугаі Крамера і папугаі-манахі. Манахі атрымалі назву не з таго, што гэта Ватыкан і папа рымскі, ну так сталася, але вось такія птушкі, папугаі, дарэчы, і жывуць у Ватыкане. І назву яны атрымалі менавіта ад папы рымскага, птушка папы. Калі размаўляць уже пра папугаяў, і я казала, што вельмі шырока яны так люстраваліся ў мастацтве, таму нездарма на вокладцы вось такога першага выдання Бібліі за аўтарствам нямецкага графіка Эрхальда Альдорфера, прабачце, все трэба выгаварваць, бо нейкі прозвішчы для мяне цяжковыя. Папугай апынуўся не выпадкова. Ён быў на шматлікіх выданнях, на гравюрах таго часу, і ўсе яны былі прысвечаны, канешне, рэлігійным тэмам. Часам можна сустрэць у нейкіх мастацкіх часопісах, дзе прамаўляецца пра тое, што папугай гэта такі сімвал граху, віннасці, часам мудрасці, але ў тыя часы ўсё ж такі была іншая інтэрпрэтацыя вось менавіта гэтай птушкі. І ён быў сімвалам, вось як я казала, і Божай ласкі, і Дзевы Марыі, і як веснік, і, канешне же, ён быў такім сімвалам занапашвання вось гэтай агульнай інфармацыі. І каб гэта так неяк падкрэсліць, каб ён не лічыўся сімвалам вось адукацыі, інфармацыі, то клеткі з папугаямі ўвагуле гэтую птушку не месцілі побач з уваходам у тым жа Ватыкане. Далей, вось калі папугай меў такую папулярнасць, то выявы папугаю з'яўляюцца на фрэсках і роспісаў не толькі там нейкіх ватыканскіх сценачак, але і прыватных дамоў таксама людзі пачынаюць захапляцца. Далей, калі ісці па часу і ўжо так больш глыбока ўглядацца, канешне, такім мадэрністам у двухкосе таго часу быў Альбрэхт Дюрер. Бо ў 1500 годзе ён стварае гравюру «Адам і Ева». Я яе спампавала, можна пабачыць, яна, канешне, не ў цвеце, але ўсё ж такі. І вось у гэтым кантэксце папугай ён сімвалізуе Дзеву Марыю. І папугай, і дзева звязаныя з тыпова неверагоднымі сітуацыямі. Гэта я ўжо зачытваю вось даследчыка мастацтва. Калі папугая можна навучыць казаць, то нявінніца можа і зацяжарыць, і нарадзіць. Вось такі сэнс укладаў Дюрер, калі на гравюры выяўляў гэтага папугаю. На гравюры ёсць яшчэ і змей. І калі змей глядзіць на Эву, то папугай ад яе адварочваецца. І вось гэта так сімвалізавала, што ён абазначае такую мудрасць, такую адмову ад граху, і што ён такі цнатлівы. Вось такую думку уклаў непасрэдна Альбрэхт Дюрер у выяву папугая на гэтай гравюры. Крыху пазней яго вучань Ханс Бальдунг, ён робіць нібыта такую копію гэтай карціны, гэтай гравюры, і вось такая тут цікавостачка есть, яна мне так усміхнула, да? Бо калі у Дюрера гэта ажырэлавы папугай, найбольш такі модны ў той час, то праз ужо нейкіх там 7-10 гадоў, калі стварае яго вучань уже гэту мастацкую працу, то у модзе ўжо шэры афрыканскі жако. І вучань малюе на вось гэтай выяве не ажырэлавага папугая, а вось менавіта жако. Вось такая цікавостачка. І, дарэчы, ёсць звесткі, што ў тыя часы менавіта жако жылі у Ватыкане, і нават іх вось навучылі гаварыць, і яны прамаўлялі апостальскі сімвал веры. Вось такая цікавостка.
Калі крочыць далей, то быў такі мастак Ян ван Кассель. Ён жыў у Антверпене, там жа і працаваў, і ён таксама стварае такі біблійны сюжэт Ноев каўчэг, вельмі прыгожая, каляровая, мастацкая такая карціна. І, канешне, калі Ною сказалі кожнай твары па пары ўзяць, ён узяў туды і папугаяў, і яны вельмі прыгож там лётаюць у яго на карціне. Таксама такі біблійны сюжэт, ён жывая. Крыху пазней, яшчэ праз гадоў 20-30, той жа Бальдунг, вось вучань Дюрера, ён стварае абраз Маці Божая з 2 папугаямі. Крыху тады з яго пажартавалі, калі ён зменіў ажырэлавага на Жако. Таму ён на гэтай выяве пакідае менавіта і аднаго, і другога папугая. Але адзін з іх так не вельмі добра прамаляваны, але мы можам пазнаць, хто гэта такі. Ну і, канешне, адна яшчэ вельмі такая цікавая рэлігійная карціна – гэта Мадонна з немаўляткам і папугаем. Карціна, зараз учытаюся, Марціна Шангауэра. Крыху не наши назвы. Тут Марыя стаіць за парапетам, трымаючы Хрыста, гартаючы Біблію вось адной правай рукой. Біблія, яна з'яўляецца такім сімвалам, вось сэнсам жыцця гэтага маленькага Езуса. А ў левай руцэ мы бачым папугая. І птушка, яна сімвалізуе і на Біблію, і на Слова Божае. А таксама яна сімвалізуе вось Марыю, яе такое беззаганнае зачацце. Так? Вось яшчэ адна такая сімволіка з'явілася. Птушка навучылася гаварыць чалавечым голасам, што дзіва дзіўнае, а нявінніца зацяжарыла. Вось такая цікавостачка. І, канешне же, гэта сімвал урадлівасці, сімвал некага такога багацця. Вось такія выявы мы маем, шырока гэта ўсё люстравалася. Вось. І таксама можна яшчэ ўзгадаць адну гравюру. Яна датируецца прыблізна 1550 годам. Там таксама Адам і Ева, графіка, шмат жывёл. Вось. І Эрхальд Альдольфер, ён добра так прамаляваў гэтага папугая. І, канешне же, сэнсы ён укладаў усе мною вышэй пералічаныя, але ён нібыта вось падкрэслівае, вось паглядзіце, гэтая птушка тут. Гэта было вельмі важна ў тыя часы, бо мы памятаем, што ні адзінай косачкі, ні адзінага лісточка ці там кветачкі проста так на абразах не з'яўлялася. Вось, але калі мы кажам пра папугая, птушка папы рымскага, то трэба ўзгадаць яшчэ адзін вельмі цікавы факт. Прыблізна ў 1490 годзе амбасадар імператара Максіміяна прыязджае ў Расію, і ён у падарунак вялікай княгіні Софіі Фамінішне прапануе вось гэтую птушку і кажа, што гэта птушка папы рымскага. Пры імператарскам двары тады пажартавалі, сказалі, што гэта нейкі папскі папугай. Прыехаў такі ён каляровы, нібыта наш пятух. Вось такі жарт быў. Але далей уже у такім культурным асяроддзі папугаі гэты набываюць вельмі вялікую цэннасць, каштоўнасць і становяцца вельмі папулярнымі. То бок ужо праз літаральна 80 гадоў мы у пісьмовых крыніцах у маёмасці Барыса Гадунова, а гэта ўзгадае 1589 год, ужо сустракаем у опісе вось гэтых вот маёмасцяў менавіта птушку папугая. Далей папугаем увагуле пры такім расійскім імператарскім двары шанцавала, бо імі захапляўся Пётр I. Мы ўсе ведаем вось гэтыя птушыныя домікі, птічнікі так званыя, якія ён стварае у Пецергофе. Яны, канешне, не былі дасягальны да ўсіх, нельга было туды заходзіць і глядзець і кранаць гэтых птушак, але калі пахадзіць навокал і так вокам туды кінуць, то можна іх было пабачыць. То бок вось так інфармацыйна людзі знаёміліся з гэтымі цікавымі птушкамі, бачылі іх, бо яны выстаўляліся ўлетку, вось амаль да маразоў, далі іх ужо
забіралі. Асабліва гэтымі птушкамі захаплялася яшчэ і жонка Мікалая I Александра Фёдоровна. Яна была вялікай аматаркай птушак, і таксама вельмі шмат птушак было, вось, калі яна жыла ў тыя часы, і яны таксама выстаўляліся ў гэтым Пецяргофе. Вельмі ўсім было цікава і забаўна тое, што гэтыя птушкі нейкі словы там вучаць, прамаўляюць і гэтак далей. Але я узгадаю, на мой погляд, вельмі такі цікавы выпадак, бо быў такой генерал Скобелев, і вось аднойчы яму падарылі вельмі, ну, калі можна так па-расейску, неприлічна дарагую такую нетанную кнігу. І ён пачаў яе гартаць, чытаць, так захапляўся, што аднойчы вось забыўся і пакінуў гэтую кнігу сябе на стале. А ў яго жыў папугай. І вось цікавая такая рэч, што гэты папугай вельмі часта чуў, як гэты генерал Скобелев моліцца. І ён вывучыў гэтыя словы, але так не ўжываў іх вось у такім вялікім духоўным сэнсе, можна так казаць, у двухкоссі. І калі генерал гэту кнігу пакінуў, вярнуўся да гісторыі, папугай яе сапсаваў. Прыходзіць генерал, кажа: уб'ю. Птушка адлятае, садзіцца на шафу і сядзіць там. Сядзіць генерал, чакае гэтую птушку, каб зняць, і чакае гэтая птушка. Так цягнулася некалькі гадзін. Далей, просто божы цуд, папугай кажа: Господи Ісусе, памілуй мя грэшнага. Генерал размяўся і кажа: давай ужо злезай, буду мілаваць. Адразу ж папугай зляцеў, сеў на руку. Вось, і яны ўжо пачалі сябраваць, і яго ўжо прабачылі за тое, што гэтую кнігу ён парваў. Дарэчы, потым все хадзілі ў госці да гэтага генерала Скобелева дзівіцца, як папугай моліцца і кажа: Господи Ісусе, памілуй мя грэшнага. Што ж яшчэ такога цікавага дадаць вам пра папугаяў, бо распавядаю я больш такім у агульным стаўленні, не прывязваючыся да адной некай канкрэтнай такой птушкі. Скажу тое, што папугаяў больш за 300 відаў. Дзеляцца яны на 4 сямейства, і, на жаль, шматлікія папугаі знаходзяцца ў чырвонай кнізе, бо яны на мяжы знікнення. Жывуць яны доўга. Вось гэтыя нашы, прабачце, буду казаць па-руску, каб усе понялі, валністыя папугайчыкі, гэтыя маленькія папугайчыкі, яны могуць жыць да 15 гадоў. Вялікі ара 30, жако 50, а вось какаду могуць увагуле адзначыць такі векавы юбілей. Чаму бы не? Канешне же, варта значыць тое, што папугаі сапраўды могуць размаўляць, паўтараць чалавечыя нейкія словы, сказы і гэтак далей. Тыя ж маленькія валністыя папугайчыкі могуць вывучыць каля 100 слоў. Маленькія. Вялікія птушкі, канешне же, значна больш. Ёсць меркаванне, што яны проста языком пляскаюць і пляскаюць. Магчыма, хтосьці з гэтым пагадзіцца. Але навукоўцы дакладна ведаюць, што птушкі, асабліва вялікія папугаі, маюць розум прыблізна вось як 4-5гадовае дзіця. Я лічу, што гэта немала для птушкі. І таму шматлікія словы папугаі могуць прамаўляць ўжо асэнсавана. Вось, таксама яны досыць інтэлектуальна развітыя. Вось, яны прыдумваюць сябе ўсялякія гульні, і на падставе гэтага навукоўцы робяць вельмі такі цікавыя адкрыцці. Наконт іх розуму я маю на ўвазе. Канешне же, трэба зразумець, што папугаі яны ствараюць пары не з-за таго, што яны такі адналюбы, але ўвагуле, калі сышліся з характарамі, чаму б не жыць разам? Таму яны ствараюць такія пары і шмат гадоў жывуць. Ёсць папугайчыкі, якіх завуць неразлучнікі, па-руску прамаўляю, каб усім было зразумела, тое, што яны не могуць жыць адзін без аднаго, то бок не. Могуць, гэта не зусім праўда, але вось, ўсё ж такі яны такія больш адналюбы.
Тое, што папугаі там цалуюцца, мілуюцца з люстэркам, ну гэта таксама праўда, бо яны вельмі сацыяльныя жывёлы, ім вельмі патрэбен партнёр. Але ёсць таксама такое цікавае назіранне, што калі ў люстэрку адлюстроўваюцца некаці выявы там прыклееныя іншыя птушкі, не папугая, то папугай часам нават не цікавіцца гэтым люстрам, а вось дзе ён ужо пабачыў сябе ўласна і разумее, што гэта мой родзіч, мой від і род, то чаму б з ім не мілавацца. Папугаі імітуюць не толькі чалавечыя словы, але усялякія гукі, якія толькі могуць пачуць вакол. Гэта і сірэна хуткай дапамогі, напрыклад. Гэта можа быць дзвярны званок, сігнал некага тэлефона. І цікава тое, што гэтыя гукі яны вывучаюць з нагоды таго, што яны неабходны ім для адаптацыі. Калі гэты гук птушка не палічыць, што ён варты для адаптацыі, для некай такой дапамогі ў жыцці, яе ўласным птушыным, яна яго ніколі не будзе паўтараць. Канешне же, яны, гэтыя птушкі, вельмі добра чуюць музыку, яны чуюць такт, яны могуць, нібыта прытанцоўваць, і ў іх вельмі добрая музыкальная памяць. Але калі я ўжо казала пра тое, што яны гавораць, вось тут цікавостка ў тым, што прамаўляць як чалавек у іх атрымоўваецца, але божы цуд у чым? У тым, што яны не маюць, як і ўсе, дарэчы, птушкі, галасавых звязак. Як жа яны прамаўляюць? У іх ёсць у трахеі спецыяльны орган, так званы сірынкс, і менавіта вось з дапамогай такога когнітыўнага механізму імітацыі, вось яны могуць паўтараць любыя гукі, падкрэслю, любыя гукі, не толькі чалавечыя словы, а ўвагуле. І вось з дапамогай гэтага органа сірынкса, ён у трахеі знаходзіцца, падкрэслю, так, яны прамаўляюць нам. Вывучаюць гэта слово галавой і менавіта з яго дапамогай прамаўляюць. Найбольш птушкам падабаюцца словы, дзе ёсць О і А таксама усе шыпячыя. Яны вельмі любяць свайго ўласнага гаспадара, чалавека, якога яны палічылі сваім сябрам. Яго яны будуць старацца імітаваць вельмі, вельмі блізка да арыгіналу. Вось. І яны прамаўляюць і захапляюць нас гэтым ужо не адно стагоддзя. Калі я ўжо казала пра досыць высокі інтэлект у гэтай птушкі, то трэба яшчэ падкрэсліць тое, што яны маюць розныя характары, і яны вельмі эмацыйныя, вельмі эмпатычныя. Яны праяўляюць эмпатыю, вось гэтай пачуцці любові, дабра, злосці. Ўсё як людзі, не толькі да чалавека, але і да іншых птушак, і нават адзін да аднаго. Вельмі цікава ёсць назіранне пра тое, як вось напоўнены гэтай такой бескарыснай любоўю буйныя віды, і маю на ўвазе вось папугаю, яны робяць падарункі адзін аднаму, дапамагаюць у пошуках ежы, дзеляцца, часам падтрымліваюць адзін аднаго. І вось калі датычыцца ежы, гэта ж усё ж такі жывёла, да? Але вось гэтае такое бескарыснае падзяліцца з кімсьці, не чакаючы нічога ўзамен, мне падаецца, што гэта вельмі вартага такога вельмі асэнсаванага ўчынку, на мой погляд. Вось. Цікавостка яшчэ ёсць у чым, і гэта ўжо навукова даказана, на хвілінку, што ўсе птушаняты, яны маюць свае ўласныя імёны ад бацькоў. Гэта не тое, як мы іх называем, там, Кеша, Гоша і так далей. Гэта нейкі такі гук, інтанацыя, вось літаральна штосьці такое маленькае, але з гукам. І бацькі называюць сваіх дзетак вось гэтымі гукамі, і гэта іх імёны. І, дарэчы, вось гэтыя маленькія птушаняты, яны рэагуюць на бацькоў і заўжды ведаюць, каго бацька ці маці там заве, да, паварочваюцца. Вось такая цікавостачка. Папугаі, дарэчы, досыць хутка лётаюць, нягледзячы на іх такую прыгажосць. Напрыклад, самы хуткі лічацца тыя ж хатнія валністыя папугайчыкі, бо яны развіваюць хуткасць да 120 км у гадзіну. У іх вельмі яшчэ вялікая тэмпература цела. Калі ў нас 36,6, то іх 41. Канешне, трэба сказаць, што іх вельмі моцная дзюба, якая можа разламаць і згрызці ўсё, што ёсць, а вялізныя птушкі нават чалавечы палец могуць перакусіць. Вось такія яны дзюбастыя.
Таксама трэба вельмі акцэнтаваць увагу на такі цікавы факт, што папугаі маюць не бінакулярны зрок, а монакулярны зрок. Як гэта так? Вось глядзіце, трапічная гэтая птушка, яна бачыць на 340 градусаў. Мы, людзі, бачым як вось уперад і крыху з бакоў. Бо ў нас вочкі ў адным напрамку. У птушак з аднаго боку адно вока, з другога боку другое вока. І таму получаецца, што адно вока бачыць адзін бок, другое вока бачыць другі бок. І гэтыя вось, дзякуючы галаўному мозгу, гэтыя дзве карцінкі, яны сутыкаюцца. То бок птушка бачыць навокал усё. І вялікая цікавостка ў тым, што кожнае вока са свайго боку бачыць сваю карцінку. Кожнае вока можа рабіць фокус на тым ці іншым прадмеце. То бок адзін глаз бачыць вось менавіта гэта, а другі будзе бачыць менавіта то. Вось, хоць гэты прадметы будуць, канешне, на розных адлегласцях. Вось мы двумя вочкамі павінны паглядзець, каб такі фокус зрабіць. А ў іх гэта крыху прасцей. Вось такой іх манікулярны зрок. Калі чалавек яшчэ вось кранутаму зрока бачыць каля 20 кадраў у секунду, вось мы тады бачым гэту карцінку, то папугай больш за 150. І каб у палёце ацаніць некую сітуацыю, ім дастаткова літаральна некалькі хвілін, секунд. Вельмі хутка яны рэагуюць, бо вельмі добры зрок у гэтых птушак. І, канешне ж, папугаі бачыць значна больш адценняў, чым чалавек. Вось ужо Бог тут ім надзяліў, пашанцавала птушкам. Яны бачаць пры яркім свеце, яны бачаць у прыцемках, яны бачаць ноччу. А калі вельмі цёмна, то сапраўды гэтыя птушкі на нейкі час ціраюць зрок. Але потым усё вяртаецца. Важна адзначыць, што папугаі бачаць, дарэчы, іншыя птушкі, шмат хто яшчэ, ультрафіялетавае святло. Яны бачаць вось гэты ультрафіялетавыя прамяні. І, дарэчы, вось недахоп сонечнага свету, ён можа прыводзіць да вельмі сур'ёзных захворванняў у птушак. І вось хто займаецца папугайкамі, ведаюць, што іх, кажуць, трэба дасвяціць. Вось. Я спампавала некалькі такіх малюнкаў, каб мы пабачылі, як бачыць чалавек, і як больш ярка і рознакаляровы, і крыху нават у іншых колерах бачыць папугай. Лапы папугая. 2 пальцы назад, 2 пальцы, дакладней, 2 пальцы наперад, 2 пальцы назад. Гэта такі адрозненне папугаю ад іншых птушак. Я заўжды ў сваёй легендзе пра птушку кажу пра лапы, бо калі згадаць, там у жаўрука вельмі цікавая лапка, адзін вось гэты палец, які адстаўлены назад, мае такі длінны кіпцюр. Памятаеце, ён не можа хадзіць па зямле, калі жаўрук на зямле, ён не ваяк ад слова зусім, а ў паветры граза, неба. То вось лапы у птушак гэта такое адрозненне. І вось у папугаю іх такі знак, іх адзнака, то, што іх вылучае, 2 пальчыкі наперад, 2 пальчыкі назад. Папугай можа карыстацца гэтай лапай як чалавек рукой. Узяць нешта і прынесці, і сесці, і трымацца, і гэтак далей. Але вялікая такая цікавостка, вось людзі ёсць праўшы і лёшы. Тое ж самае датычыцца папугаю. Сапраўды, папугаі таксама могуць быць не то лёшой, не то праўшой. Ось неяк так дзіўна сталася у гэтых птушак у прыродзе. Што ж яшчэ такога дадаць цікавага? Закамянеласці птушак з такой жа структурай костак, як у папугаяў, былі знойдзены навукоўцамі, і іх тэрмін датычыцца каля 23 мільёнаў гадоў таму. То бок мы, як людзі веруючы, можам дакладна сцвердзіць 23 мільёна гадоў таму. Напэўна, яны былі створаны самім Богам і дайшлі да нас не сильна змяніўшыся. Птушкі і хлопчыкі, і дзяўчынкі вельмі знешне падобныя. Не ўсе птушкі маюць такі палавы дымарфізм, як кажуць, адрозніваюцца. І таму, каб адрозніць хлопца ад дзяўчыны, трэба ці разразаць, глядзець, што там унутры, ці, як зараз любяць аматары птушак, бяруць аналіз крыві. Папугаі,
чым харчуюцца, уже распавядаць не буду, бо, напэўна, усе гэта ведаюць. Але вельмі цікава, што вялікі папугай, напрыклад, какаду ці ара, могуць пралятаць да 800 кіламетраў у дзень у пошуках ежы. І вялікая яшчэ такая цікавостачка тое, што спяць яны ўсё ж такі, не гледзячы на тое, што маюць шмат такіх у двухосці чалавечых асаблівасцяў, спяць яны на адной назе, як усе птушкі прылічныя. Вось. І напрыканцы праграмы хачу узгадаць адзін такі выпадак з майго ўласнага жыцця. Вось ён не так даўно адбыўся, і ён так заставіў мяне задумацца. Весь люты вялікія маразы, да? Я кармлю птушак. Вось, і, дарэчы, вялікіх птушак, варон, кромкачоў, гэтак далей. Вось, мне адна жанчына кажа, а навошта ты іх корміш? Яны ж вялікія і гадкія. Я кажу, чаму яны гадкія? Ну, яны нейкія каркаюць, агрэсіўныя, па сметніцах поўзаюць. Я кажу, так што яны ў мароз павінны памерці з таго, што яны вось вам не падабаюцца. Яна кажа, ну, есть жа больш прыгожыя, прывабныя птушкі, напрыклад, сінічкі. Я кажу, а вы корміце сінічак, якія вам падабаюцца больш? Яна кажа, ну, не. Мяне вось наш такі дыялог, ён вельмі узрушыў, наталкнуў на такую думку, чамусьці людзі заўжды вылучаюць кагосьці добрага і кагосьці горшага. І як гэта вось так у нас цікава адбываецца ў жыцці. Пан Бог, напэўна, не вылучаў дрэнных і добрых жывёл, дрэнных і добрых птушак. І каб крыху гэта падмацаваць, бо касцёл на гэтае пытанне мае адказ вельмі такі цікавы. Я ўзгадаю таксама зімовы месяц, гэта студзень 2014 года. Папа рымскі Францыск на сустрэчы з вернікамі на плошчы Святога Петра. Ён прыязджаў на папамабілі, дарэчы, спампавала шмат фотаздымкаў, можна пабачыць іх, вось гледачам шанцую крыху больш. І калі ён прыязджаў, ён у таўпе, у натоўпе пабачыў мужчыну, які быў з папугаем. Ён пад'язджае, усміхаецца, вось фотаздымкі перадаюць вось гэта яго усмешку, яго такое дзіцячае захапленне, вітаецца з птушкай, працягвае руку, птушка нават там села. Дарэчы, папугая звалі Аморе, любоў. Вось, і ён пабавіўся, пацешыўся па-рымскі з гэтай птушкай, кажа, ну, як жа файна, што вось нават сюды, у святое месца, людзі прыходзяць з птушкамі, з папугаямі. Як гэта сучаснай мовай кажучы, крута. І мне гэты факт так захапіў, і ў соцсетках вельмі шмат гэтых фотаздымкаў, вось папа Францыска. Калі казаць яшчэ пра яго, чалавек, мне падаецца, ён быў вельмі вялікага і шчодрага сэрца. Бо мы можам узгадаць яшчэ адзін такі выпадак, ён, канечне, звязаны не з папугаем, а больш з сабакам, калі хлопчык вельмі маленькі плакаў, што яго вось пёс памёр, і кажа, у іх жа няма душы, яны не трапяць у рай, яны ўвогуле нікуды не трапіць, як так, а я вельмі па ім сумую. То папа рымскі суцяшаў яго і кажа, ведаеш, вось мы пабачым усіх нашых жывёл, вось прыйдзе такі дзень, мы з імі сустрэнемся ў раі. Бо я, кажа, як папа рымскі, дакладна ведаю, што рай адкрыты не толькі для людзей, але ўвогуле для всех стварэнняў Божых. Мне падаецца, гэта такі простыя такі вось адказы на шматлікія чалавечыя пытанні. Нема горшага, нема добрага, ёсць стварэнне Божае, і гэта пра любоў. Папа Францыск быў не адзіным папай, які так захапляўся жывёльным светам, і гэта не пра міласэрнасць, гэта пра сапраўдную любоў. Вельмі падобнае штосьці такое казаў і Ян Павел II. Ён казаў, што жывёлы, яны таксама блізкі Богу, як і людзі. Канешне, гэта было неафіцыйнае такое заяўленне такое Ватикана, так? Але колькі прыгажосці, колькі любові, колькі дабрыні ў гэтых словах. І мне падаецца, што мы, як людзі, як хрысціяне, павінны гэтым скарыстацца. І усэнсаваць сябе, што любоў гэта не некае там пустое слово. Любоў гэта дзеяслоў. Любоў гэта пра тое, што трэба выказваць і трэба дзейсніць. Вось, на такой ноце я буду развітвацца з вамі. Спадзяюся, штосьці цікавае вы даведаліся пра птушак, якія носяць імя
папы, папугаи. А с вами была Анастасия Девич. С Богом! Легенда про птушку. Авторская программа Анастасии Аудевич.